Рэжым працягвае ператвараць Беларусь у краіну экстрэмістаў. У адпаведны спіс дадалі 19 асобаў, у тым ліку 6 палітычных вязняў. Вітаю, мяне завуць Наста Печанькова і сёння ў аб'ектыве. Сустрэча з хлебам і соллю. Дзесяткі кітайскіх жаўнераў прыбылі ў Беларусь для ўдзелу ў супольных вучэннях. Беларусь цікавая для КНР найперш як выхад на межы НАТО, да Польшчы, да краінаў Балтыі і таксама да Украіны. Меў бледны твар і няўпэўненую гаворку. Выданне «Дождь» паведаміла пра пагаршэнне стану здароўя Лукашэнкі на саміце ШАС. Я вижу вас в хорошей форме. Стараюсь. Çalışıyorum son zaman. Нам другого не остается. Беларускую дыяспору Літве зноў спрабуюць уцягнуць у правакацыю. Невядомыя апаганілі помнік каралю Міндоўгу, пакінуўшы надпіс «Вільня наша». Мы находимся в прифронтовой зоне. Службам это очень выгодно. Лукашенко, КГБ, ФСБ. Хлебам і соллю сустрэлі сёння кітайскіх жаўнераў у Беларусі. Паводле афіцыйных паведамленняў маюць адбыцца супольнае вучэнне з айчыннымі вайскоўцамі. Але эксперты адзначаюць, што Кітай пераследуе іншыя мэты. Падрабязней Александр Дзегцяроў. Кітайскія жаўнеры прыляцелі ў Беларусь. Яны возьмуць удзел у супольным з падначаленымі Віктара Хрэніна трэнінгу, паведамляюць у Міністэрстве абароны. Афіцыйныя мэты вучэнняў – абмен досведам і зладжванне падраздзяленняў дзвюх краінаў. КНР пачынае шлях насычэння Беларусі вайсковым падтрыманнем, гарантаванне яе бяспекі, каб рабіць правакацыі. Беларусь цікавая для КНР найперш як выхад на межы НАТО, да Польшчы, да краінаў Балтыі і таксама да Украіны, бо гэта ўсё кірункі для кітайскай экспансіі. Сёння ж з візітам у Кітай прыбыў міністр замежных справаў Максім Рыжанкоў. Ён паведаміў, што са сваім кітайскім калегам абмяркуе пытанні палітычна-дыпламатычнага і эканамічнага характару. Нового кіраўніка беларускага МЗС была прычына зрабіць першы візит такі ў Кітай, гэта было б так нават чымсьці сімвалічна, менавіта яго вось такі візит. Але, конечно, на тле навінаў гэта выглядае трохі як такая, ведаеце, справаздача перад старэйшым братам пра тое, як адбываюцца справы з Польшай, што там на мяжы, ці будзе пад пагрозай, ці не будзе кітайскі транзіт, і што для гэтага Мінск робіць. Днямі Лукашенко сустракаўся з кіраўніком Китаю Сі Цзіньпінам падчас саммиту Шанхайской организации супрацы. Мы готовы всячески, имеем возможность всячески поддерживать все ваши инициативы. Любому кіраўніку Беларусі варта знаходзіць некую супрацьвагу России, асабліва ў сітуацыі Лукашэнкі, калі ён настолькі моцна, асабліва пасля 2020 года, у гэтай медвежьей абдымкі России улез. По палітычных прычынах Лукашенко не здольны знайсці такую супрацьвагу зараз на Захадзе. І так, вядома, акрамя Китая, лепшых варыянтаў асабліва і не прыдумаеш. Але як мяркуе кітаіст Артур Харитонаў, цяпер Лукашенко цалкам трапляе ўжо ў залежнасць ад Китаю. Цяпер прыйшоў кітайскі пан. Цяпер прыйшоў кітайскі пан, які будзе кіраваць лукашэнкаўскай сістэмай. Я не ведаю, якое становішча ў лукашэнкаўскім механізме, але ім усім трэба рыхтавацца, што іхны начальнік – гэта кітаец, не расіянін. І кітаец значна больш жорсткі і цынічны. Гэта будзе адкрытая каланізацыя. Як відавочны сімвал кітайскага дамінавання, эксперт прыводзіць новы будынак амбасады КНР у Менску. Гэта самы вялікі дыпламатычны комплекс замежнай дзяржавы ў Беларусі. Плошча ўчастку 15 000 квадратных метраў. Побач пасольства Расіі, якое значна саступае памерам. Александр Дзегцяроў, Белсад. У Казахстане. Расійскі тэлеканал «Дождь» паведамляе пра гэта са спасылкай на дасведчаныя крыніцы. Паводле тэлеканалу стан дыктатара пагоршыўся 3 ліпеня. Ужо выходзячы з самалёта Лукашенко выглядаў нездаровым, а праз 1,5–2 гадзіны ягоны стан стаў рэзка пагаршацца на вачах удзельнікаў саміту. На наступны дзень падчас уступлення Беларусі ў Шанхайскую арганізацыю супрацы Лукашенко, прамаўляючы, выглядаў бледным і гаварыў няўпэўнена, адзначае канал. Заверяю вас, мы будем делать все от нас зависящее, чтобы в мире вес и авторитет нашего объединения постоянно возрастали.
У відэасправаздачу сустрэчы Александра Лукашэнкі з Реджепом Эрдоганом у Астане на тэлеграм-канале «Пол Первого» трапіла заўвага прэзідэнта Турцыі пра стан Лукашэнкі. Господин президент, мой дорогой друг, я вижу вас в хорошей форме. Стараюсь. Нам другого не остается. Гэта далёка не першы эпізод, звязаны са здароўем Лукашэнкі. Да прыкладу, летась на парадзе 9 траўня ў Маскве ён кепска перамяшчаўся. Да вечнага агню яго вёз электрамабіль. А адразу пасля ўрачыстасці Лукашэнка вярнуўся ў Мінск. У Вільні сёння адзначаецца нацыянальнае свята – Дзень дзяржавы, прымеркаванае да каранацыі Міндоўга. Напярэдадні невядомыя апаганілі ягоны помнік. На ім чырвонай фарбы па-беларуску напісалі «Вільня наша». Гэта ўжо не першы падобны выпадак, адзначае дырэктарка валанцёрскай арганізацыі «Дапамога» Наталья Коллегова. Полицейским, которые быстро приехали, отреагировали, сами убрали эту надпись. И, в общем-то, последствий как таковых она не имела. Для литовцев, слава богу, прошла эта ситуация незаметно, хотя это периодически уже такая совершаемая вещь, даже одним почерком написанная. Полиция об этом знает. И, конечно, понятно, что службы, мы находимся при фронтовой зоне, службам это очень выгодно, Лукашенко, КГБ, ФСБ, то есть это не суть важно. Важно только то, что они продолжают нести этот процесс. А Департамент государственной безопасности Литвы сделал выводы, что литвинизма не существует еще ранее, что нету, что есть одна только желание, что это работа определенных служб. Поэтому, скажем, с большим симпатией литовцы относятся к тому, что вот сегодня мы пришли поздравить сегодня коронация Миндуга, нашего общего, да, Миндуга. Но Литва, слава богу, это отмечает. Так вот, мы пришли с большим 25-метровым флагом, и рядом были белорусские флаги. Украина накіравала ў Міжнародны алімпійскі камітэт доказы падтрымання вайны, дапушчанымі да алімпіяды расійскімі і беларускімі спартоўцамі. У пераліку з 15 імёнаў 5 беларусаў. Украінскае ведомства знайшло доказы іх дачынення да сілавых структур у Беларусі або сведчанні падтрымання лукашэнкаўскага рэжыму. Патрабаванне датычыць бутутыста Івана Літвіновіча, які быў адзіным беларускім залатым медалістам у 2021 і бронзавай прызёркі сёлетняй чэмпіянату свету ў плаванні Настасі Шкурдай. Таксама ў спісе Георгій Гурцею, Дар'я Чупрыс і Ганна Церых. Украіна спадзяецца, што згаданых асобаў на алімпіяду не пусцяць. У Кіеве мяркуюць, што беларускіх і расійскіх спартоўцаў на агул нельга запрашаць на спаборніцтвы, нават у нейтральным статусе да заканчэння вайны. У чэрвені Міжнародны алімпійскі камітэт апублікаваў папярэдні спіс прадстаўнікоў Беларусі і Расіі, якім дазволілі ўдзел у гульнях, што пачнуцца ў Парыжы 26 ліпеня. У пераліку 23 беларускія атлеты, 7 з іх запросіны адхілілі. Прэм'ер-міністр Славаччыны Роберт Фіцо упершыню пасля замаху з'явіўся на публіцы і выказаў захапленне Віктарам Орбанам за візіты ў Кіев і Маскву. Тым часам Угоршчына адмяніла візіт кіраўніцы МЗС Нямецчыны Анналены Бербак пасля таго, як нямецкі канцлер раскрытыкаваў Орбана за ягоную сустрэчу з Пуціным. Пра іншыя падзеі ў свеце раскажа Руслан Ігнатович. У выніку атакі беспілотнікаў на Краснодарскі край пашкоджаныя нафтабазы і вышка сувязі. У станіцы Паўлоўскай пасля падзення фрагментаў беспілотніка на нафтабазу адбылося ўзгаранне рэзервуараў з палівам. У станіцы Ленінградскай у выніку атакі беспілотніка таксама загарэўся рэзервуар з палівам. У Краснодарскім краі заяўляюць, што украінскія беспілотнікі атакавалі 3 раёны. Гэта прывяло да пашкоджання вышкі сотавай сувязі і ўзгарання на 2 нафтабазах. Дзейны прэзідэнт ЗША ды імаверны кандыдат на будучых выбарах Джо Байден у інтэрв'ю ABC назваў умову, пры якой мог бы зняцца з гонкі. Журналіст пытаў Байдена, што ён зробіць, калі лідар сенацкай большасці дэмакрат Чак Шумер, лідар дэмакратычнай меншасці ў палаце прадстаўнікоў Гакім Джефрыс і былы спікер палаты прадстаўнікоў Нэнсі Пелоусі прыйдуць да яго і скажуць: «Мы занепакоеныя тым, што калі вы застанецеся ў гонцы, мы страцім палату прадстаўнікоў і сенат». Байден адказаў, што не чакае такога звароту ад іх і дадаў: «Яму для такога рашэння патрэбная воля Божая».
Калі б усемагутны Гасподзь прыйшоў і сказаў: «Джо, выйдзе з гонкі», але Гасподзь усемагутны не спусціцца, сказаў Байден і дадаў, што нядаўна размаўляў з лідарамі дэмакратаў у Кангрэсе. Тыя параілі яму працягваць кампанію. На прэзідэнцкіх выбарах у Іране перамог 71-гадовы кардыохірург Масуд Пазешкіян. У другім туры ён набраў 53% галасоў. Палітык абяцаў абмежаваць рэпрэсіі іранскай паліцыі, маралі і спыніць ізаляцыю краіны. Пазешкіян таксама выступіў за перамовы з заходнімі краінамі наконт аднаўлення ядравай дамовы 2015 года, якая прадугледжвала абмежаванне ядравай праграмы Ірану ў абмен на змягчэнне санкцыяў. У перадвыбарчай праграме палітык анансаваў таксама пашырэнне правоў жанчын, у тым ліку свабоду пры нашэнні хіджабу. У той жа час Пазешкіян пацвердзіў сваю лаяльнасць вярхоўнаму духоўнаму лідару Ірану аятале Алі Хаменеі, які захоўвае вярхоўную ўладу ў краіне. У матчы 1/4 фіналу чэмпіянату Еўропы па футболе зборная Іспаніі здабыла перамогу над гаспадарамі турніру зборную Нямецчыны з лікам 2-1. У іншым матчы гэтай стадыі зборная Францыі выйшла ў паўфінал, адолеўшы Партугалію. Сустрэча ў Гамбурзе паміж французамі і партугальцамі завяршылася ў асноўны час з нічыйным вынікам 0-0. У овертайме таксама не было галоў. Аднак у серыі пенальці французы аказаліся больш паспяховымі. Лідар Партугаліі Крыштыяну Роналду не здолеў забіць у гэтым матчы, уключаючы серыю пенальці. Для Крыштыяну гэта 6-й чэмпіянат Еўропы, што ёсць рэкордам турніру і апошні ў ягонай кар'еры. Сёння ж вызначацца яшчэ 2 паўфіналісты. Цяпер гуляе Англія супраць Швейцарыі, а 22-й гадзіне адбудзецца матч паміж Нідерландамі і Турцыяй. Руслан Ігнатович, Белсат. Контент на запатрабаванне. Падкасты сёння абірае ўсё большая колькасць інтэрнэт-карыстальнікаў. Знайсці размоўныя запісы на розныя тэмы можна на шмат якіх адмысловых пляцоўках. У чым сакрэт папулярнасці падкастаў, апавядзём у наступным матэрыяле. Мікрафон і пара праграмаў для запісу і апрацоўвання гуку. Вось базавы набор для стварэння падкастаў. Размовы часцей у аўдыафармаце аўтары запісваюць цягам амаль 10 гадоў. Але апошнім часам падкасты зрабіліся асабліва папулярнымі. Падкаст – гэта ідэальнае радыё, якое, на жаль, ужо губляе папулярнасць. Гэта радыё пажаданне. Калі вы хочаце, вы ўключаеце. Не трэба канкрэтна шукаць некую праграму, ані хвалю, ані па часе. Гэта заўсёды ў мабільнай прыладзе. Свабоду выбару як перавагу падкастаў адзначылі каля траціны нашых гледачоў у апытанні. Прыкладна столькі ж абіраюць падкасты за карысную інфармацыю. Але асноўная прычына папулярнасці такога фармату – зручнасць. Бо падкасты можна слухаць, не адрываючыся ад уласных справаў. Пад званок ты ўжо мусіш хоць трупам, але ляжаць у класе. Жывыя, сапраўдныя зумеры. Сёння існуе каля сотні падкастаў па-беларуску. Журналістка Дар'я Гардзейчык – аўтарка некалькіх з іх. Першую ластаўкую для Дар'і ў падкастынгу сталася гісторыя беларускага сексу. На гэта дзяўчыну натхніў зборнік «Беларускі эратычны фальклор» пад рэдакцыяй Тацяны Володзінай. Я читаю и думаю, блин, такая классная книжка, но яна навуковая, абсолютно не навукова-популярная, и яна разбивае міф про тое, што у беларускай вёсцы ўсе былі такія снатлівыя, а мы тут такія разбэшчаныя бездухоўнай заходняй культурай ці чымсь яшчэ. І я думала, а як бы гэта так пераўпакаваць, пры гэтым, ведаеце, захоўваючы аўтарскія правы. Дасяжнай з цікавінкамі можна падаць прынамсі гістарычныя падзеі і біяграфіі вядомых дзеячаў. Гэтак аўтары падкасту «Умоўныя» апавядаюць пра жыццё і творчасць беларускіх літаратараў, але з жартамі і нават натальнымі мапамі. Афіцыйныя на шлюбе. І муж гэта ўсё бачыў. То мы такія, чтобы гэта асуджаць. Важна рабіць беларускамоўны контент, або, прынамсі, контент, які звязаны з Беларусю, таму што гэтага контенту бракуе, таму што людзі, якія нават імкнуцца да беларусіфікацыі, назовем гэта так, да вывучэння беларускай мовы, паглыбленню беларускую культуру проста не маюць на якой падставе гэта вывучаць, ці маюць вельмі абмежаваных колькасцях. Больш разнастайных падкастаў ад беларусаў і пра Беларусь можна знайсці ў каталогу на адмысловым сайце «Беларусь Падкаст Хаб». Ірына Юрыева, Белсат.
У Буцлаве на Мядзельшчыне прайшоў традыцыйны фэст у гонар цудатворнага абраза Маці Божай Буцлаўскай. На свята сабраліся каталіцкія вернікі з усёй Беларусі. Пешшу і на роварах прыбылі ў Буцлаў амаль 2000 пілігрымаў. Для некаторых шлях быў шматдзённы з песнямі і малітвамі. Самая доўгая 9-дзённая пілігрымка з Баранавічаў. Яе ўдзельнікі прайшлі амаль 300 кіламетраў. Паводле традыцыі сёння адбыліся набажэнствы, моладзевая праграма і галоўная імша. Яе адправіў апостальскі нунцый арцібіскуп Анты Йозыч. Сёлета ён завяршае сваё амаль 4-гадовае служэнне ў нашай краіне. Перад фэстам арганізатары падзеі прасілі ўсіх неабыякавых малітваў і фінансава падтрымаць далейшыя этапы аднаўлення буцлаўскай святыні. Пажар у касцёле здарыўся 3 гады таму. У Беларусь вяртаецца спёка. Цягам тыдня чакаецца да 32 градусаў. Медыкі раяць піць больш вады і трымацца ў ценю, каб пазбегчы перагрэву. На гэтым я з вамі развітваюся. Падсумаванне асноўных навінаў тыдня глядзіце ўжо заўтра. Зычу добрых навінаў і да сустрэчы.